Добрый вечер, шановные глядачи. С вами Александр Кнарович и «Атмосфера». У Беларуси все стабильно. Инвесторы идут прэч, предприемства банкрутуют, снижаются заробки и подтримание беспрацовных. Але есть и поспехи. Засвоена импортозамещальная вытворчасть одной из стратегичной продукции. Але про это у конца выпуску. Сядайте, як назручней, будет цікаво. Поехали. У Беларуси з'явился новый вытворца тытуневых вырабов. Компания «Сентонепра». Менавіта ёй, калі верыць пераліку кампаніяў на сайте Міністэрства падаткаў і збору, даверна вытворчасць таких цигаретных марак, як Vogue, Kent, Rothmans, Pall Mall и Lucky Strike. Хоць калі уважліва прыгледзіцца, не надта і новая гэтая кампанія. Яе заснавалі 50 на 50 Сергей Карпович, працаўнік іншага вытворца цигарэтаў кампаніі Тытунь Інвест, што належыць лукашэнкаўскаму прадпрымальніку Паўлу Тапузідісу, і Бут Анты. Компания, что належит Андрею Пискарову, той ранее сгадывался как бизнес-партнер Дмитрия Алексина, сына того самого Алексея Алексина, який зусім выпадково есть засновальником Интертытуню, так само вытворца сигаретов. На этом недержавные вытворцы сигаретов в Беларуси скончились. Ничего нового не отбылось, и все выглядит как спроба вывести кавалочек солодкого сигаретного бизнеса с-под санкций, не выпускаючы контроля з рук. І не больш за тое, такі вось між сабойчык. Звярніце ўвагу, кампанія са статутным капіталам усяго на 2000 рублёў, зарэгістравана 15 снежня мінулага года, ўжо праз 2 месяцы атрымлівае права на свой кавалачык рынку. І ў адпаведных органаў няма ніякіх пытанняў. Браво, браво, браво. На гэтым жа тыдні ўласнік пералічаных брэндаў Кенту, Палмалу да іншых раскрыў памер стратаў ад вымушанага продажу сваіх бізнесаў у Расіі і Беларусі ў 2023 годзе. Гэтыя страты склалі 437 мільёнаў долараў. Гэта розніца паміж коштам актываў гэтых падраздзяленняў па балансе і цаною, якую пагадзіўся заплаціць пакупнік. Інвестор страціў. А хто зарабіў? Можа быць, дзяржава? Не, актыву прыкметна танней за рынкавы кошт набыў былы менеджмент расійскай кампаніі. З чым іх застаецца толькі павіншаваць. 249 долараў за месяц. Гэта шмат ці мала? Белстат паведаміў, што менавіта такую суму мае ў сярэднім грамадзянін Беларусі. На ўсё. І ні ў чым сабе не адмаўляйце. Гэтае ведамство паказала чарговую статыстыку пра наяўныя даходы на адну-двара гаспадарку. 2190 рублёў. Калі гэтае багацце падзяліць на 2,7 менавіта такі ў нас склад хатняй гаспадаркі, а потым яшчэ на курс долара, атрымаецца 249 долараў. Гуляем. На гэтым жа тыдні прыйшла навіна пра скарачэнне сярэдняга заробку ў студзені да 1991 рубля. Тое, што ён упаў у параўнанні са снежнем, не дзіўна. Гэта асаблівасць метадалогіі. У снежні ў суму залучаюць і гадавыя бонусы. А вось тое, што рост заробку ў параўнанні з лістападам на 15 рублёў не змог кампенсаваць інфляцыі за гэты ж перыяд, вось гэта ўжо сімптом. Уважлівы глядач спытае, а адкуль такая розніца? Сярэдні заробак 612 долараў, а даходы на адну асобу 249. Тут усё проста. Па-першае, часу з'ядаюць падаткі. А по-другое, на 9 200 000 грамадзян в Беларуси у экономицы заняты только 4 130 000. То бок, только 45%. И гэты лік за минулый год зменшился яшчэ на 40 000 особо. Остатні доходов и на 600 долларов не мают. И на минулом тыдні нібы парламент Беларуси постановил яшчэ и погоршить ситуацию. Там у першым чытанні прыняли законопроект об змене законов об занятости насельніцтва. Теперь в Беларуси беспрацоўным можно быть только год, а не як раней, полтора года. Там шмат и інших поправок, скерованных на то, каб стимулировать грамадзяну хутчэй уладковываться на працу. Гэта, вядома, открытое шкодніцтва. И хочется просто дать гэтым товарищам по руках, каб не совали их куды не трэба. Але выданне у нас не педагогичной, а экономичной скерованности. Тому давайте разглядим уважливо, что яны тамака нарабілі. Здавалася, міністрка працы і сацыяльнай абароны, меркуючы з назвы пасады, проста мусіць стаяць на варце інтарэсаў сацыяльна неабароненых пластоў насельніцтва, у тым ліку і беспрацоўных.
Здаецца, менавіта гэта і ёсць ейным прафесійным абавязкам. Але, як відаць з палажэння падрыхтаванага і абвешчанага ёю закона, займаецца яна проста супрацьлеглым. Уразае беспрацоўных у іхных правах. Давайте спачатку разбярэмся, колькі ў нас тых самых беспрацоўных. І тут мы натыкаемся на статыстычны парадокс. Паводле методалогіі Міжнароднай арганізацыі працы, сёння беспрацоўных у Беларусі усяго 3,5%. І гэта крытычна мала. Для нармальнага функцыянавання эканомікі іх мусіць быць больш, хаця б 5%. Інакш даводзіцца павышаць аплату працы без павелічэння выпуску прадукцыі. І гэта вельмі шкодна для эканомікі. Але нават гэты 3,5% ад эканамічна актыўнага насельніцтва значыць 207 400 асобаў. Пры гэтым афіцыйна зарэгістравана беспрацоўе 3200 асобаў. Чаму так? Бо дапамога пры беспрацоўі ў Беларусі сёння складае ў найлепшым выпадку 80 рублёў на месяц. У найлепшым выпадку. І вось гэтыя 200 тысяч не бачаць сэнсу некуды ехаць і даказваць свой статус. Бонусаў ніякіх. Дзяржава фактычна кінула іх на волю лёса. І, дарэчы, за месяц нават пры 80 рублях выплатаў гэта ўсяго 256 тысяч рублёў на ўсю краіну. Але і гэтая сума падаецца міністрцы вялікай. Маўляў, разбэшчывае яна беспрацоўных. Міністрка прапанавала скараціць тэрмін выплатаў з 6 да 3 месяцаў. Каб, значыць, беспрацоўныя былі матываваныя хутчэй шукаць працу. Як гэта уладкавана ў ейнай галаве? Беспрацоўныя не імкнуцца шукаць працу, бо заграбаюць у дзяржавы 80 рублёў штомесяц. У мяне ёсць знаёмы. Ён аднойчы быў беспрацоўным у Швейцарыі. Там законны тэрмін, цягам якога асоба можа атрымліваць дапамогу пры беспрацоўі, 1,5 года. І памер дапамогі 70% ад таго швейцарскага заробку. То бок на сённяшнія заробкі 1,4 тысячы на месяц у доларах. Але тое Швейцарыя. Што ў нас у суседніх, Польшы і Літве, адбываецца ў гэтай галіне? Якія правілы? Сістэмы ў краінах адрозніваюцца адна ад адной. Але ў цэлам гэта выглядае так. У Літве атрымліваюць дапамогу цягам 9 месяцаў. Яна мяняецца. На пачатку тэрміна больш, чым пазней, тым ніжэй. Але ў сярэднім сёння складае 458 еўро або 495 долараў. У Польшы дапамога залежыць ад стажу. Выплачваецца да 12 месяцаў. У сярэднім складае 290 долараў на месяц. Было 6 месяцаў, цяпер будзе 3. І сума выплаты максімальная 25 долараў. У 12 разоў менш, чым Польшы, ці ў 20 разоў менш, чым у Літве. Гледзячы на гэтыя лічбы, падкажыце, якая з дзяржаваў дзяржава для народа? Сёння беспрацоўных у Літве 6,6%. Гэта крыху вышэй за натуральны ўзровень. У Польшы 5%, у Беларусі 3,5%, што кажа пра нястачу працоўных рук. Гэта галоўная праблема сённяшняй эканомікі. Але ж гэта не значыць, што беспрацоўныя не хочуць працаваць. Навошта ж з імі так? Цікава, што сказала б міністрка, калі б ёй можна было задаць гэтае пытанне. А пакуль вернемся да навінаў. Інвестары ідуць прэч. Кеніс Ракішаў, які займае 20-е месца ў леташным спісе самых уплывовых бізнесменаў Казахстана, паводле часопісу Форс, прадае беларускі БТА-банк. Не думаю, што на яго паплывала гісторыя з беларускім Макдональдсам. Усё ж Казахстан – краіна, як той казаў, дружалюбная. Таму выглядае, што гэта проста ацэнка перспектывы развіцця банкаўскага рынку ў Беларусі, не звязаная з палітыкай. Таксама, як не звязаная з палітыкай і абвішэнне банкрутства, вытворцы дзіцячага харчавання «Ложка в ладошкі» кампаніі LVL Evolution. Пра гэта праінфармавала платформа Finstar, на базе якой названая кампанія раней здабывала сродкі інвестараў з дапамогою выпуску токенаў. Сама вытворчасць была распачатая крыху больш як 3 гады таму, у лістападзе 2020 года, пры інвестыцыйным падтрыманні Белагропромбанку. Прычына банкрутства пакуль невядомая. Беларусы не хочуць уступаць у шлюб. Паводле Мін'юста, летась было здзейснена ўсяго 56 тысяч шлюбаў, што на 31% менш, чым 10 гадоў таму.
Может быть, справа у шкодном уплыве заходу? Як думаете? Або все ж таки у нас просто все меньше молодых людей, а те, что есть, шукают, як съехать за межу. Еще один лик. Летось у белорусов в Польше народилось 755 детей. Может быть, эти личбы не их связаны. Коли верить державным медиам, у Беларусь просто ломятся замежные туристы. Отбою нема. Рим и Париж опустели. Усе у Минску. Правда, коли крыху приглядится, крыху уважливее зернуть на статистику, например, компании «Столичный гандель и послуги», что володует частку готельного фонда Минску, то высветлится, что 84,4% гостей приезжают до нас из России. На другом месте – китайцы. 2,3%. Далее дробно нарезано – Узбекистан, Литва, Латвия. Навод поляков, не кажу уже про немцев да французов, статистично не видать. Про зимбабвийцев покуль так само не поведомляется. Ну и наша сталая рубрика «Качанова». В ее сегодня белорусские шпалеры. Пропагандистский ресурс «Беларусь сегодня» обрынул на своих читачов на вину, что холдинг засвоил выпуск стратегичной импортозамещальной продукции. Якой? Паперовых, одноразовых кубочков. И гэтая вышиня нам скорылася. И вытворчасть не спыняется. Заваливая краину кубочками с хуткостью 20 тысяч на день. Постерожитеся. Я зазернул у интернет. Гуртовая цена на такий продукт складае 2 центы за одинку. Это значит, линия выдает продукцию у день на 400 долларов, або за месяц на 8800 долларов. Максимум там навод есть прибыток. Хоть я сумняюся. В материале написано, ламинованную паперу для кубочков закупляюсь у России и Китая. Крыху больше за год тому холдинг белорусские шпалеры уже довелось ратовать от банкротства. Долги больше, чем на 8 миллионов долларов взяла на себе держава. И 8 – кубочки. А яны никого еще до добра не доводили. Александр Лукашенко просил комусь передать, что пойде на свои 7-е выборы президента. Ну что сказать? Не сдивил. Дивным было признание уластной нездольности керовать краиной, пробачение за все, что нарабил за гэтые годы, и отъезд кудысти на Занзибар або в Улан-Батор. Да тимало на земле цікавых мест. Эх, мары. Якими будут тыя выборы? А гэта не секрет. Яны будут стерильными. Ровно такими же, як сегодняшние выборы Путина. Такими, каб, глядячи на інших кандидатов, у выборников от здивления и неразумения в очи менялись местами с вушами. У нас будут вот такие ж выборы. И будут они столько, насколько у Лукашенко будет вставать физичная здольность. И законы, референдумы тут ни при чем. Навошта ж треба было ладить всю эту гумореску с УНС и передачи полномочий от президента керовнику УНС. Вспомните, у каких условиях эта постанова прималась. Краину хистала, устойливость ягоного кресла залежала от Кремля. И треба было нечто туда обещать. И вот, народился такой иранский вариант. Але с того часу шмат воды сошло. Кремль и сам обедзвюми ногами улез во украинскую авантуру. И теперь ему не до Беларуси. Да и схема передачи полномочий в комусти дала такий сбой в Казахстане, где такая, у які сдавался с теплым аховником трону, вельми хутка вышел из-под контроля и стал полновартостным самостойным господаром. Тому не будет ніякого Сергеенки, Тикачановой у роли ручного президента Беларуси. Да и не только их. И это не политическое питание. Это чистая психиатрия детячих комплексов. Лукашенко не доверяя никому, ни своим женщинам, ни детям, какие уж тут Сергеенки. Не, этого не может быть и не будет. Нам эту чарку пить до дна. На жаль. Такая сегодня атмосфера. С вами был Александр Кнырович. Убачимся. Простыдень.